Всем прывітанне, гэта культурная сядзіба, сумесны падкаст Еўрарадыё і арт-сядзібы. У студыі, як заўжды, прадстаўнік арт-сядзібы Алексей Сапрыкін, прадстаўнік Еўрарадыё Павел Свердлоў і прадстаўнік літаратурнага асяроддзя, літаратурна-мыслярскага асяроддзя Альгерд Бахарэвіч. Прывітанне, Альгерд. Добрый день. Сёння мы будзем размаўляць у асноўнай частцы нашай праграмы пра пастаноўку п'есы, спектакля, як гэта называецца, спектакля «Сабакі Еўропы» па матывах вось гэтай кнігі, якая ляжыць перад Алексеем. Біблія на апошнія 9 месяцаў у мяне. Ці проста уціснуць на одну сцэну вось такі фаліянт. Пастаноўка гэта свабоднага тэатра, наколькі дыскамфортная яна атрымалася для гледачоў, бо пастаноўкі свабоднага тэатра, калі шчыра, я не памятаю, не дыскамфортнай пастаноўкі для... Які ты за апошні час глядзеў, мне цікава, пастаноўкі свабоднага тэатра? Апошні, што я глядзеў, гэта Нью-Йорк... Сколькі? 79, да, але гэта было не ў 79-м годзе, гэта было крыху пазней. І пра ўсё астатняе, пра ўзроставае абмежаванне і гэтак далее. Але пачынаем мы, як заўжды, з культурных навінак. Ну, хто пачне? Ну, давай ты, Паша. Ну, давай. У мяне, як заўжды, навіна дыскамфортная. Беларускі рэпер Сіроп выдаў дэбютны альбом, які называецца «Страшыла». Это навіна ад прадусера Еўрарадыё, да? Ну, Сіроп... Прымушае рэкламаваць вас і ягоныя прадукты. Сіроп увогуле сябар Еўрарадыё, да, таму што у нас працуе Яўген Калмыкоў, які займаецца гэтым артыстам. Але ён увогуле прыходзіць час ад часу. Апошні раз, калі ён прыходзіў, была экскурсія дзетак, 11-класнікаў, якія збіраюцца займацца журналістыкай, правялі да нас. І вось зайшоў Сіроп. Хто не ведае, гэта чалавек, які вельмі доўга прасидзеў за кратамі. Мне здаецца, 17 гадоў, там некалькі ходак, карацей, сам сябе ён рэпер-рэцыдывіст называе. І вось у мяне такая, ізноў, думка. З аднаго боку, беларускі артыст, рэпер, рэцыдывіст, нейкі такі цікавы бэкграунд у яго ёсць, а з іншага боку, песні на рускай мове выдаецца на лейбле «Саюз», да? І вось ізноў я разрываюся на дзве часткі. Вот мусім мы слухаць гэта, калі падабаецца, да? Ці ўсё ж такі мусім слухаць Дмітра Вайцюшкевіча. І ўсё. Калі у вас ёсць прыказ ад начальства, то, канешне, мусіце. Ну, што значыць прыказ ад начальства? Ніхто не прыказвае «слухай Сіропа». Пі сіроп нават, ніхто так не кажа. Ну, зараз вельмі дарэчна піць сіроп. Ты б не слухаў, карацей, Сіропа. Калі б не было прыказа ад Алеся Снега. Не, да прычым тут прыказа? Не, я не слухаў. Я слухаю мае музычныя густы, якія былі ў 16 год, так яны і зараз і застаюцца насамрэч. Я не ведаю, это камплімент быў бы, ты сабе зрабіў зараз? Не ведаю, вось я не ведаю. Альгерд, а што слухаеце вы? Ну, ці слухаеце ўвогуле? Сіропа дакладна не. Ну сіропа, ладно, это навіна. Я вось згодны, мае густы таксама практычна засталіся тыя самыя з 16 гадоў. Адзінае, што да маёй любімай музыкі дадалася розная клясыка, як гэта кажуць. Вось. У 16 гадоў мне б не прыйшло ў галаву слухаць там Шастаковіча, скажу. А я ў 16 гадоў якраз такі слухаў Моцарта. У мяне былі вось гэта куплены ў пераходах касеты, зборнікі класікі, типа «Венгерскі танец» Брамса, там і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, я любіў Бітлз, і я іх таксама дагэтуль люблю. У гэтым сэнсе і мае густы засталіся там, але розная новая музыка з'явілася. Ну, Бітлз гэта дакладна клясыка. І самі вы вось зараз падобныя вельмі да Джона Леннона. Не, мне здаецца, што тут варта... Круглыя акуляры робяць любого чалавека. Джоном Ленноном. Не толькі, не толькі. Не, тут варта, канешне, калі я як чалавек, які трошкі звязаны з сучаснай музыкай беларускай, у тым ліку мы там ладзім розныя мерапрыемствы, канцэрты, я мушу ведаць. Я вось недавно, дарэчы, ніколі ў жыцці, я прызнаюся, вось каб слухаць у слухаўках, там, едучы кудысьці гурт Акуты, я не слухаў. Але пастаянна я працую на розных мерапрыемствах, дзе выступае гурт Акута. І
Мова фест, наприклад. Так, Літаральна. наприклад, мова фест. 2 тижні І тому. уключыўшы ўпершыню, каб пасядзець, паслухаць акуты, я ўключыў, і я ведаю просто тэксты песен усіх, ну, амаль што на памяць. Падсвядомасці Хоць я твоей. і калі веду мерапрыемствы, я не стаю пад сцэнай і не слухаю. Это у мяне вось так з Ярославом Евдокимовым. Так. Я ніколі не слухаў, але магу песні. Ну, Ярослав Євдокімов, це так само у певному сенсі класіка. Давайте глядзець правду в очі. Безумоўна. А вось ёсць яшчэ адзін цікавы напрамак. У мяне, ў прынцыпе, не так шмат часу, каб слухаць музыку, але калі я у трэнажорцы бегаю, я высветліў, што калі слухаеш музыку, нашмат лягчэй. Карці, я не ведаю, ці ты не думаеш пра тое, што ты бяжыш, вось неяк абстрагуешся ад гэтага, і цела само па сабе, а ўжо галава сама па сабе, але з псіхалагічнага гледзяшча лягчэй і прабегаеш тую ж самую дыстанцыю з меншымі затратамі. Я не ведаю, правда, калі сіроп паслухаць, можна куды-небудзь не туды прыбегчы. Але я слухаю гражданскую абарону, звычайна, калі я бегаю на дарожцы. Вось такая у мяне крымінальна-музычная навіна. Добра. Алексей, што скажаш ты? Я скажу, што я таксама тут уже зноў які выпуск, кажу, што я выпадаю з культурнага поля, з спектаклю, але вось літаральна сёння раніцай прачытаў навіну пра тое, што ў Вільні быў выдадзены зборнік вершаў Максіма Богдановича па-японску. Ого! Па-японску. Я не ведаю, я ведаю там, што выдаваліся па-кітайску Янка Купала, мне здаецца, але вось каб па-японску. Ну, пераклады, натуральна. Пераклады, конечно. Да? На такую даволі экзатычную, мне здаецца, для беларусаў мову яшчэ мы не забіраліся. Ну, адзіны быў выпадак пра Алексіевіч, по-мойму. Мне манга рабілі. Манга, да, была. У мяне калісьці быў класны выпадак, ну, як класны. Вообще я вспоминаю з болем пра гэта. Але калісьці на гадавіну Купалы, на юбілей, мы скантактаваліся з рознымі амбасадамі, каб іх супрацоўнікі прачыталі верша «Хто там ідзе» на сваіх мовах. Таму што верша «Хто там ідзе» вельмі шырока перакладзены. І я пайшоў у японскую амбасаду, японскі амбасадар прачытаў «А хто там ідзе?» І гэта мне запомнілася тым, што ну, калі журналіст ідзе некуды запісваць, у яго ў руках дыктафон, мікрафон, усё астатняе. І чамусьці ў мяне там лопнуў рэмень і пачалі спадаць шорты. А все в руках, і карацей, это быў самы доўгі шлях ад кабінета да ліфта, які я рабіў у сваім жыцці, карацей. Вельмі вось такі ўспаміны. Вот гэта быў я. Ну, тут у мяне ізноў да Альерды пытанне. Як вы думаеце, калі-небудзь перакладуць сабаку Еўропы на японскую мову? Ці будзе калі-небудзь бальбута японскі слоўнік? Я ўпэўнены, што то будзе. Магчыма, пасля маёй смерці калі-небудзь. Але не пры жыцці. Не, думаю, не. Вы думаеце, што гэта працуе дагэтуль? Смерць пісьменніка прыцягвае ўвагу? Безумоўна, так. Найлепшы спосаб зрабіцца знакамітым. Так. Это несправядліва, мне здаецца. Ну, глядзячы смерці, я думаю, што цалкам справядліва. Я, дарэчы, зараз падумаў, што дзеля журналістаў найхутчэй гэта правіла таксама працуе, але не хацелася б усё ж такі знакамітасць здабываць такім чынам. Ну, рано ці позна, мы все будзем знакаміты. 15 хвілінаў пасмяротнай славы. Спадару Альгерд, ваша навіна. Ну, я таксама пра культурнае поле нічого не скажу. Вот учора 8 сакавіка было. Это такая адна з такіх падзей, які кінуліся ў вочы. Некую немагчыма было не заўважыць. А што да культурных, дык са спектаклем «Сабакі Еўропы» нічога не параўнаецца. Спектакль «Сабакі Еўропы» мы абмяркуем неўзабаве. Пра 8 сакавіка, канешне, так. Калі ты жывеш не на падводнай лодцы, то ну і ўвогуле я не ведаю, дзе трэба жыць, каб не заўважыць. Я просто даўно і прынцыпова не віншую жанчын з 8 сакавіка, ні жонку, ні маму, нікога. Вось, але ну гэта свята проста яно ўрываецца в твоё жыццё, і ты просто
ты мусіш выбудоўваць нейкія стратэгіі, прынамсі тлумачыць, чаму ты не віншуеш, вось, або рэфлексаваць над гэтым святам. А як яны да гэтага ставяцца? Ну, жонка яна, феміністка яна, лічыць, што 8 сакавіка гэта вельмі такое важнае, але не свята, а дзень такі палітычнай барацьбы жанчын за свае правы. А мама ставіцца так, як большасць савецкіх жанчын ставілася. Там кветкі, там То бок можа і вышыванні, пакрудзіцца за адсутнасць кветак. Ну, яна ведае просто мае погляды. Я ж чалавек савецкі, таксама ў чымсьці застаўся. А савецкі гэта значыць, што антысавецкі, што савецкі, розніцы мала. Ты, Алексей, павіншаваў кого-небудзь? Я павіншаваў маму, яшчэ шэраг чалавек, але таксама не ўсі. Зараз шэраг сваіх дзяўчын. Ты ж цяпер акцёр заняты ў топавай пастановцы абсалютна. Спадар Альгерд падпісаў кнігу для адной з дзяўчын. Для адной дзяўчыны. Гэта будзе падарунак на 8 сакавіка? Не, гэта ейная кніга, таму яна проста папрасіла мяне, карыстаючыся маёй магчымасцю доступам да цела. Да. Але не ўсіх павіншаваў. І вось у меня апошнія гады дылема такая: каго віншаваць, каго не віншаваць, хто пакрыўдзіцца, хто святкуе. Забываеш, хто святкуе, хто не святкуе, хто пакрыўдзіцца, што ты не павіншаваў, хто пакрыўдзіцца, што ты павіншаваў. Мне здаецца, адзінае выйсце ў гэтай сітуацыі быць сабой. Я праведу паралель ізноў жа быць сабой, вот не быць са мной, это значыць нікога ні з чым не віншаваць. Быць з табой это іншае крыху. Я б тады нікога ні з якімі святамі не віншаваў. Тады трэба прынцыпова нікога не віншаваць і мець нейкі, як бы это сказаць, абгрунтаванне нейкае гэтай пазіцыі, сур'ёзна, і з якой ты будзеш мець здольнасць і аргументы бараніць. Гэта як размаўляць па-беларуску. Таксама можна то па-руску, то па-беларуску, а калі з табой па-руску, то і ты па-руску, да? Калі з табой па-беларуску, то і ты па-беларуску, але з такой стратэгіяй ты немінуча сутыкнешся з тым, што ты звернешся да чалавека па-руску, а ён табе адкажа па-беларуску. І тады ты будзеш пачуваць сябе неёмка, таму што ты з ім-то па-беларуску пачаў размаўляць, калі б ты ведаў і калі б ты ўвесь час размаўляў па-беларуску. А так атрымалася, што, як бы это сказаць, ён лепшы за цябе. Free your mind, Паша, проста і все. Проста ўсё складана. І гэтыя стратэгіі камунікатыўныя, яны таксама складаныя, і сапраўды мы жывем вельмі неадназначны час. І нават 8 сакавіка свята, не свята і праблема. Я думаю, што з навінамі на гэтым мы згорнем тэму і пяройдзем да пастаноўкі «Сабакі Еўропы», якую здзейсніў свабодны тэатр. Прэм'ера адбылася 7 і 8 сакавіка. Господи, опять 8 сакавіка. Ну што паробіш? У Мінску. Паразмаўляем пра гэта праз 8 секунд. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Ну што, это ўсё можна ўжо не лічыць. Да. Алексей, як адбылася прэм'ера? Я не ведаю, я быў унутры. А калі ты унутры, ты не бачыш, што там снаружи? Нет, ты занят абсолютно іншымі думкамі. Абсолютно іншымі. Тэкст прыгадваеш? Нет, нават не тэкст. Ты настраиваешься на кожную сцэну, спрабуеш не забыць зарядзіць свой рэквізіт. Быў аншлаг. Ну, я ж веду, што акцёры яны праз заслону такія выглядаюць. О, ну ўсё, капец, колькі народу прыйшло. Паглядзець прыйшло. Ну, тут самое важное, мне здаецца, што трэба сказаць, што упершыню, напэўна, у Беларусі мы выйшлі на вялікую сцэну. У Беларусі. За мяжой это было ўжо даўно. А тут вялікая сцэна, і больш гледачоў мы можам зараз прыняць. Таму это, конечно, новый досвед такі. Дзе была прэм'ера? Ці гэта, як заўжды, сакрэт? Гэта не сакрэт. Некалькі разоў гэта месца называлася, але я думаю, што калі хто хоча, ён знойдзе яго, і мы не будзем на этом засяраджваць увагу. Дадатковы квест крыху. Да. Альгерд, атрымалася у вас пабываць на... Так, у суботу на прэм'еры на самым першым паказе. Мы з жонкай былі, так, рыхтаваліся. Ну, не магу не запытацца пра
пра ўражанні. Ўражанне просто, я не ведаю, цяжка пісаць словамі, але я мушу, вось, я ж пісьменнік. Ну, так. Вось, мяне ўразіла практычна ўсё, мяне ўразіла наколькі шмат было павагі, любові да кнігі в гэтым спектаклі. Для мяне гэта важна, ясная рэч. Вось. Мяне страшэнна ўразіла таленавітая, суперталенавітая гульня актораў, харэаграфія, вся гэта акрабатыка, танцы, візуальны шэраг, музыка. Просто про такую пастаноўку любы пісьменнік можа толькі марыць. Я прыйшоў туды, я сеў, і я падумаў, што я буду сидзець, як я люблю, з каменным тварам, так все это глядзець. Так это. Ось. Але ўжо хвілін праз 5 мяне гэта захапіла, я і смяяўся, і плакаў. Гледачы не... Я памятаю моманты падчас спектаклю, калі мы... я не ведаю, гэта было... мэтанакіравана, ці это было выпадкова, але ўсё роўна на спадара Альгерда мы звярталі ўвагу на ягоную рэакцыю. Ўсё ж такі са сцэны бачыш гледачоў. Там не такая я сидзеў у першым шэразе. Так, і падыходзіць там Андрэй Уразаў наш, кажа, Бахарэвічу падабаецца, ён там угарае, кажа, сидзіць. Ну, все, значыць, это уже так цябе разнявольвае трошкі, ты далей. Ну, так, бо цяжка аўтару у залі, трэба ж неяк... Але мне як страшно было. Цяпер, мне здаецца, нейкім чынам трэба ажыццявіць, як гэта кажуць, схаваны пакупнік нейкі такі, да? То бок, это вы ведалі? Да, таемны гость. Это вы ведалі, што аўтар у залі. А цяпер паглядзім, як вы будзеце граць, калі не будзеце ведаць, да? Што на вас такая адказнасць. Добра. Пытанне абсалютна празрыстае, як раман на 900 сторонак, я, правда, для прыгажосці 1000 сторонкаў назваў, не ведаю, там колькі, ці трэба ўвогуле лічыць дакладную колькасць сторонак. Вось, можа, это нават і мавітон, якая розніца, там 900 ці 1000. Але як уціснуць, як атрымалася ўціснуць гэтую кнігу у сцэнічныя межы? Узялі там адну з 6 навел, ці ўсё ж такі... Ці гэта нейкі дайджест? То бок, тут атрымалася, што пасля таго, як я памятаю гэту дату, дэдлайн даты, калі нам трэба было прачытаць раман, это было 1 снежня 2017 году. Яшчэ, па-моему, да публікацыі. Ну, так. То бок вы працавалі над спектаклем фактычна 2 гады. Так, але праца была розная. І першасная праца гэта была стварыць з этой 900 сторонкавага раману п'есу, над якой мы ўжо будзем працаваць і з якой ставіць спектакль. І тут важна сказаць, што над ёй працавалі Маша Бяльковіч і Мікалай Халезін. Яны вось самы сок, я так разумею, выбралі, таму што тут або трэба ставіць 3 3-гадзінных спектаклі, калі ўсё браць, або 6 гадзінных, або 6 2-гадзінных, то бок даволі цяжка, мне здаецца, у адзін спектакль умясціць увесь раман. Альгер, то бок ваше ўражанне, аўтары п'есы працавалі не з тэкстам, а з сэнсамі, якія ўкладзены. З тэкстам таксама, бо там дыялогі, як бы, шмат, што засталося ў спектаклі, я так разумею. Ну так, і вось першасная была рэдакцыя, там былі яшчэ сцэны з пакетам, вяселлем, там пакетам і нешта яшчэ. І ў суседзях вось эта каштанка. Але потым яны былі выразаны, калі мы пачалі працаваць. Беларусь абсалютна лёгка пазнаецца як месца дзеяння, я так разумею, да? Ці вы імкнуліся наадварот сцерці нейкую геаграфічную прывязку і зрабіць тыповым, тыпізаваць месца, як Дар'я Жук у сваім фільме «Крышталь». Здаецца, Беларусь, але, магчыма, і... Адразу бачна, што, Паша, ты не глядзеў спектакль. Не глядзеў спектакль. Ну і што, як і большасць, у прынцыпе, тых, хто зараз глядзіце, слухае наш эфір. Так што тут мы па справядлівасці. Я скажу так адразу. У прынцыпе, у аснове спектакля ёсць 2 часткі рамана. Адна частка пра вёску Белыя росы,
Другая і шостая. Другая і шостая. І шостая называется Але «След». Пятая таксама там ёсць. Гэта школа, гэта Пятая, да. сцэна ў клясе. І пралог спектаклю гэта частка Трэцяя. пра Бянігну. Першая там праігнараваная, і чацвертая, вы кажаце, яе потым выкінулі. Пра пакет. Пра пакет. То бок Тут першая яна ўсё ж такі ўзнікае ў нейкіх размовах, што я прыдумала, хто там як прыдумалі мову, гэта бальбуту і ўсё астатняе. Бок, але ў аснове, в асноўным дзве часткі, это Беларус, 2049 год, Новы Райх. То бок гэта Беларусь, але такая працягнутая, Але ўжо развітая ў утопічная часе. Беларусь. Заходняя частка расійскай імперыі, Райх. Утопічна-постапокаліптычная, значыцца. Ну і другая частка, другі акт спектаклю, гэта «След», гісторыя Тэрэзіуса Скімы. Вось там ужо ў розных краінах Еўропы это адбываецца, і потым ён прыязджае ў Райх. Ну, пра гэта трэба глядзець і чытаць у кнізе «Сабакі». Ну так, сапраўды, нехта разумны, это такі прыём, калі ты не ведаеш, хто сказаў, так аж нехта разумны сказаў, што размаўляць пра музыку ўсё роўна, што танчыць пра архітэктуру, да, а размаўляць пра тэатр, відаць, так же бессэнсоўна. Мне вельмі добра ты пытанне падняў пра там якія часткі, што там паставілі, што выкрэслілі. І вось у меня да Альгерда пытанне, я вось хацеў сказаць, як вам тое, што некаторыя рэчы, некаторыя часткі не былі прадстаўлены ў спектаклі? Ці гэта неяк уздымае нейкія негатыўныя эмоцыі? Не, абсолютно не. Ну я ж разумею, што спектакль «Сабакі Еўропы» гэта самастойны твор, гэта ваш твор, гэта нешта створанае рэжысэрам і акторамі. Ось, і таму гэта вашае права было зрабіць з гэтым все, што вы захочаце. Я ж абсалютна ў тэатры нічога не разумею, я звычайны глядач. Ось, і таму вы прафесіяналы, вам было відней, якія часткі больш драматургічную каштоўнасць маюць. На якія думкі, як табе здаецца, Алексей, гледачы будуць настройвацца, натыкацца падчас прагляду спектакля, аб якія думкі будуць драпацца? Я не ведаю, з чым будуць сыходзіць. Пра якія думкі, але учора, седзячы у халодным поце за кулісамі, перад спектаклем? Падчас спектаклю, тому што тебе калбасіць так, таму што хварэеш. У мяне ўзніклі думкі, што спектакль выдатна, і вось там ёсць апошняя сцэна, дзе і маналог Тэрэзіуса Скімы, Віктара Баума, калі ён чытае ліст, і размова з Ёнам, яны мяне навялі на такія думкі, што мы ствараем, хто хоча. Мы гэта хто хоча. Гледачы у Беларусі людзі увогуле зараз. Это мае думкі ўласныя. Я себе адчуў вось у гэтай сітуацыі, такой же як Віктар Баум. Стварэнне гэтага паралельнага нейкага сусвету, паралельнай Беларусі, у якой ты прызвычайся, што ёсць там рэжым, уже 20 там з нечым гадоў, нічога не мяняецца, і ты вырашаеш проста існаваць у паралельнай Беларусі. Ты ствараеш сваё жыццё такім чынам, каб яно не залежала ад дзяржаўных інстытуцыяў. А вот такая ўнутраная эміграцыя. Магчыма, это можна так назваць. Магчыма, чаму? Это не эміграцыя, это просто... У свой невялікі свет. Але ён не абавязкова будзе ўнутраным, ён можа быць публічным. Унутранае это таксама не азначае, што ты замыкаешся проста сам. Я разумею. Можна ж і на рыбалку ездзіць, разумееш? А можна і выступаць тут з прамовамі кожны дзень. Але мне здаецца, што жыць у дзяржаве і быць свабодным ад дзяржавы ўсё роўна немагчыма. Як бы ты старанна не эміграваў. Ёсць пэўныя там акалічнасці, звязаныя з
я не ведаю, грамадзянствам або там візамі. От вось мы на іншай мове размаўляем, чым, уласна кажучы, ўся гэтая дзяржаўная машына Так і збольшага, да? Але Я ўсё роўна умею нам... на розных мовах. І там ёсць у кнізе іншая мова, да? То бок тут ёсць вельмі шмат паралеляў. І вось мы размаўляем на этой іншай мове, але ўсё роўна мы застаемся у Беларусі. І ад гэтага мы нікуды падзецца не можам. Я маю на ўвазе ў той Беларусі, у якой ёсць усё астатняе, акрамя таго, чым нам хацелася б сябе акружыць. Што далей будзе? Ну вось сыгралі вы спектакль, а ты кажаш, што ўсё роўна ў цябе часу на культурнае жыццё Зараз ужо, ну, разумееш, калі это быў пастановачны этап, Ага, ну вось мне цікава, рэпетыцыі, яны зараз... рэпетыцыі. Вось калі ўжо спектакль, як гэта сказаць, на хаду, да, на мазі, ён ён будзе зараз шліфавацца, удасканальвацца, нешта будзе там, можа быць, дэтальна змяняцца, але гэта ўжо будзе прасцей. Уже будзе прасцей, не будзе такога інтэнсіву, які быў у нас цягам апошніх 6 месяцаў. Кажучы, зараз ужо будзем проста... Гралі спектакль, зігралі другі, трэці, потым паехалі ў Лондон, там отыгралі сет, ну і далей ўжо... Можна мне пытанне задаць вам? Мяне вось заўсёды цікавіла, а вам не надакучвае вось так раз за разам тое самае граць? Не, ты ж кожны раз знаходзіш нешта новае. Так. Кожны раз, ну, ёсць нейкая генеральная лінія, але кожны раз ты нешта новае для сябе. Просто у вас ёсць роля, напрыклад, вось канкрэтная роля. Ну, ёсць. Вы ж мусіце неяк Конечно. трымацца. Канешне. Але... І гэта ж, это для нас, гэта наступная пастаноўка будзе трэцяя. А у вас ужо 6 месяцаў, у прынцыпе, паўтарэнне так ці інакш. Не, але вось сапраўды, кожны, мне здаецца, спектакль адкрываецца з іншага боку. Ён ўсё роўна... Ёсць нейкая магія. А ці імправізуеце вы падчас? Так, было. Ну, Было, самы першы быў 29 лютага. Это был перадпаказ. Перадпаказ быў, і просто мне захацелася там у сцэне цыганскай смерці маці Мартінена зняць штаны. Ну, я іх зняў. Просто мне захацелася падчас спектакля. А в суботу? В суботу не захацелася, не было часу, і, ну, і не дайшло да гэтага. Цікава, то бок ёсць час падумаць ўсё роўна, што ты робіш, просто зараз гэта не да аўтаматызма даведзена. Ну, трэба ж пастаянна сябе... Ну, мы ж не роботы. Я памятаю, зноў жа, некага чытаў пра пастаноўку лысай певіцы Іанэска ў Парыжы там праз некалькі ўжо гадоў пасля таго, як ён напісаў, яе паставілі. Это была, можа, 10-тысячная пастаноўка. І у гледача было ўражанне, што ўсё абсалютна аўтаматычна робяць гэтыя акторы. Просто выходзіць і крычаць тэкст у глядацкую залю. Але... Ты мусіш кожны раз, як першы раз выходзіць. Ну, 10-тысячны раз ужо... Ну, это складана, безумоўна, складана, але мусіць такое быць імпэт нейкі, які... Ты каштоўны тэатр, шаноўныя нашыя слухачы і гледачы. Кожная пастаноўка ўсё ж такі не падобна. Это не кіно. Калі ты прыйшоў, адзін раз паглядзеў, а другі раз паглядзеў тое самае, роўна тое самае. І, можа, ты, конечно, нічого-небудзь з першага раза не заўважыў і заўважыш на другі раз. А тут ты ўжо абсалютна з іншым настроем можаш сысці. Нават у нас ёсць відэа у спектаклі старога лямпы. Яно, трэці вось раз мы паказвалі, і яно 3 разы было розным. А як гэта так? Ну, спачатку было першы раз увогуле адно відэа. Потым перазнялі на другое відэа. Это просто фактычна мяняецца тое, што вы паказваеце. Я маю на ўвазе... Не, там адзін і той же матэрыял, а просто ён там перазняты, па-іншаму там сказаны... І выканаўца той самы. Выканаўца той самы. Гаспадар Валер Мазынскі вельмі... Для мяне быў сюрпрыз пабачыць яго. Вось, і учора было таксама гэтае ж відэа, але ўжо з нейкімі эфектамі іншымі, то бок там ідзе праца, яна будзе ісці... Я думаю, яшчэ доўга, ну, жывы арганізм, што сказаць.
Наколькі вы, вось як ты лічыш, Алексей, авангардна падышлі да пастаноўкі? Што значыць? Ну вось я не быў на ёй, да, але я ўжо ведаю, што там ёсць, напрыклад, акрабатычныя нейкія эпізоды, танцы, відэа, да, вы паказваеце, дэманструеце. То бок гэта не класічны тэатр у, я не ведаю, у нейкім... Ну, скажи мне, калі свабодны Чэхаўскім і нават тэатр купалаўскім рабіў класічныя сэнсе. пастаноўкі? Ну, але вы маглі б здзівіць усіх. Зрабіць, паставіць чайку. Ці там тутэйшых. Ну, слухайте, ну, але гэта такі сінтэз просто розных відаў мастацтва, мне здаецца, ва ўсім свеце это ўжо не лічыцца чымсьці ўжо такім суперавангардовым. Гэта просто новая Але ў класіка. параўнанні з Купалаўскім там магчыма, да. Ну, вось ёсць у вас шабаны. Так. Ужо, по-моему, я недавно чытаў, колькі? 50-й паказ быў. Так. Чацвёрты год яны ўжо ідуць у Купалаўскім, так. Ну, шабанамі там я страшна ўдзячны тым, хто зрабіў ты спектакль, зусім не кепскі, мне падабаецца таксама. Але там было зразумела, што людзі стаяць у нейкіх межах, мусяць працаваць. А свабодны тэатр, он же свабодны. А то і свабодны. Робіць все, што хоча. Ну так, ёсць акадэмічны тэатр, ёсць свабодны тэатр. Ёсць дзяржаўны тэатр, ёсць свабодны. Ёсць недзяржаўны, да. Ці можам мы анансаваць наступныя паказы? Ну, наступныя паказы ўжо анансаваны, яны 12-го, ось у чацвер, будзе ў суботу, 14-го. То бок давольна шчыльны... Але ўжо месцаў на іх няма. Месцаў няма. Нягледзячы на тое, што сцэна вялікая. Сцэна вялікая і больш гледачоў, але... Вось цікава, мы жывем у 2-мільённым горадзе. Ну... Калі з аднаго боку падумаць падпольны тэатр, здавалася б, прыходзь ды глядзі. Да? Але з іншага боку людзей... Ну, прэм'ера, і слухайце. зацікаўленых шмат. Прэм'ера гэта заўсёды цікава. Тым больш беларуская прэм'ера спектакля, які будзе паказаны на сцэне галоўнага культурнага цэнтра Великабрытаніі. А калі гэта будзе, дарэчы? Это будзе ў траўні. У сярэдзіне траўня, з 13 па 16 траўня. Сустрэча з аўтарам кнігі не прадугледжаная там? Ну, мы з жонкай збіраемся прыляцець у Лондон і схадзіць, прынамсі, на адзін паказ, але наколькі там будзе ўвага да мяне, не ведаю, мне здаецца, вся ўвага будзе на актораў, і гэта слушна. Але вось тут же ж таксама варта разумець, што аўтар, ён стаіць першым, потым аўтары п'есы, і потым толькі там рэжысэр, і потым там акторы, там кампазітары, відэографы. Зараз як бы. А? Пра афішу і пра цітры. Ну, да? Так. Ну, так, зразумела, але з іншага боку аўтар, вось справа аўтара, а далей все гэта жыве сваім жыццём. Ужо... Без аўтара, яно не атрымала не пачалося. Да, без аўтара вся гэтая гісторыя не пачалася. Ну што, сябры, 35 хвілінаў прыкладна, плюс-мінус за спінай у нас. Гэта была культурная сядзіба нумар, боже мой, колькі уже там, нумар 36. Нашым госцем быў Альгерд Бахарэвіч, аўтар кнігі, эпічнай кнігі «Сабакі Еўропы». Я не ведаю, дарэчы, раман, усё ж таки, мне здаецца, не вельмі трапнае азначэнне для «Сабак Еўропы». Як тут напісана? 6... Напісана раман. Ну, напісана тэхнічна. Гэта раман, але, магчыма, вы і маеце рацыю. Ну, карацей, скажем так, эпічны твор, да? Алексей Сапрыкін, які сёння быў адзін у двух асобах, як сувядоўца культурнай сядзібы, як удзельнік культурнага працэсу. Адзін з актораў свабоднага... Не, ну я ўсё ж таки назову это культурным працэсам. Вось, адзін з актораў свабоднага тэатра, які паставіў «Сабакі Еўропы» на беларускай. Я не паставіў. Ну, в сенсі тэатр паставіў. Тэатр паставіў. Я косткі пераблытаў. Не бывае такое. Такое бывае. Які паставіў свабодны тэатр, паставіў «Сабакі Еўропы» на беларускай сцэне, паставіць на брытанскай, і пра гэта мы ў меру сваіх магчымасцяў сціплых пагаварылі. Павел Свярдлоў таксама, які за дваіх аддуваўся сёння, задаючы пытанні. З дваімі. І Альгерд Бахарэвіч. Праз тыдзень яшчэ мы не ведаем, з кім, мне здаецца, але, як заўжды, на сваім месцы ў панядзелак о 12-й культурная сядзіба. Да пабачення. Пакуль.